Чарговая ахвяра рэжыму. У Лукашэнкі свая Церашкова. Лукашенко цвёрда стаіць на нагах. Пра гадавіну тэракту нават не згадалі. Гадавіна збіцця дэпутатаў. У Беларусі забаранілі пацалункі. Сапраўдная мэта візіту. Чыноўнік параіў стварыць запас вады. Всем жителям Кургана необходимо сделать месячный запас воды. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра навіны, якія падаліся цікавымі і адметнымі па-беларуску ўжо зараз. У сераду стала вядома пра яшчэ адну ахвяру рэжыму. У Берасцейскім СІЗА загінуў падпалкоўнік запасу Александр Кулініч. Яго затрымалі сёлета 29 лютага і абвінавацілі ў абразе Лукашэнкі. Затрымлівалі яго вельмі жорстка. Да яго ўварвалася вялікая колькасць сілавікоў у поўным узбраенні. Гэта робіцца з мэтай пасеяць страх у грамадстве. Кулініч чакаў суда, які быў прызначаны на 16 красавіка. Ён не дажыў да яго тыдзень, як не дажыў пару дзён да свайго 52-годдзя. Па афіцыйнай версіі, палітвязень памёр ад хваробы сэрца. 11 красавіка ў дзень свайго нараджэння яго пахавалі ў маладзечні. Толькі пасля сваёй смерці ён быў прызнаны праваабаронцамі палітвязнем. Прычына? Пра яго затрыманне проста не было вядома. Александр Кулініч стаў шостым вядомым выпадкам, калі зняволены з палітычных прычынаў памёр у засценках рэжыму. У сераду, у 9 гадзін вечара ў Варшаве каля лукашэнкаўскай амбасады прайшла акцыя памяці Александра Кулініча. 1,5 дзясятка беларусаў сабралася, каб ушанаваць яго памяць. Вядома, это няшмат, але пра яго смерць стала вядома толькі пад вечар. Таму акцыя была спантаннай. Удзельнікі ушанавалі памяць палітвязня хвілінай маўчання, запалілі яго памяць знічы. І трэба нам тут у бяспецы кожны дзень рабіць нешта. Хоць патроху, хоць напісаць маленечкі пост, хоць напісаць у соцсетках, але это наш абавязак. Выступілі таксама палітык Вячеслаў Сіўчык, прадстаўніца беларускай хрысціянскай дэмакратыі Тацяна Малашчынка. Олег Кулеша, прадстаўнік беларускай асацыяцыі палітвязняў даволі, які ў свой час сядзеў у Берасцейскім СІЗА, распавёў пра ўмовы ўтрымання ў ім палітвязняў. Зняволеным не даюць лекаў, катаюць іх умовамі ўтрымання. Светлая памяць яшчэ аднаму герою, які аддаў сваё жыццё за вольную Беларусь. У дзень пахавання Александра Кулініча Лукашенка раздаваў узнагароды за палёт у космас. Ён прысвоіў першай беларускай касманаўцы Марыне Васілеўскай звання Героя Беларусі і ўручыў ёй медаль. Не толькі касманаўтка, але шмат хто з прысутных не мог стрымаць слёзаў. Як гэта сам Лукашенка слязу не пусціў. Узнагароды атрымалі і іншыя ўдзельнікі касмічнай праграмы. І хоць касмічныя палёты ў свеце ўжо сталі амаль штодзённасцю, Лукашенка быў на 7-м небе ад шчасця. Ён сам стварыў гераіню. У яго будзе цяпер свая Церашкова. Ён нават распавёў, што ведае, як працуе ракета. Я хорошо знаю, что такое ракета должна была стартовать и не стартанула. Поэтому я знаю, что такое ключ на старт, пуск, ракета останавливается. Прикурила, как космонавты говорят, и остановилась. Хай цяпер усе зламыснікі яму зайздросцяць, асабліва з-за мяжы. Если там кто-то ляпает, особенно за рубежом, и думаешь, что как, этот Лукашенко тут Марину забросил в космос, это нам не надо. Нам это надо. Мы космическая страна. Далей касмічная праграма будзе толькі развівацца. На чарзе сумесны з расейцамі суперновы спадарожнік. В ближайшие годы мы забросим самый передовой в мире спутник вместе с россиянами. Мы его делаем в космос. Мы будем видеть на Земле с этой высоты спичечный коробок. Можем различить любую картинку на нем. Это высокие технологии, высочайшие. Праўда, пра гэтыя высачайшыя тэхналогіі нам у войску распавядаў зампаліт яшчэ ў другой палове 80-х, калі пужаў амерыканскімі шпіёнамі. Маўляў, вы тут расслабіліся,
Амерыканцы са сваіх спадарожнікаў могуць прачытаць надпіс на запалкавым карабку. Дарэчы, было-то ў Харкаве, які расейцы зараз хочуць сцёрці з твару зямлі. Узнагародзіўшы Марыну Васілеўскую, за якой з самага ранку Лукашенка пасылаў свой самалёт у Маскву, ён зноў забраў яе з сабой у самалёт і паляцеў у Маскву да Пуціна. Там ён, стоючы на ганку і трымаючыся за слуп, паразмаўляў з прапагандыстамі. Гэта дало падставу некаторым дэструктыўным рэсурсам заявіць, што Лукашенка не можа стаяць без апоры. Але ён вырашыў даказаць, што ён яшчэ самастойны палітык, сам яшчэ цвёрда стаіць на нагах. Таму руку са слупа ўсё ж прыняў. Ён заявіў, што хоча яшчэ адправіць у космас некалькіх жанчын. І правільна, хай лепш на арбіце лётаюць, чым у палітыку лезуць. Не жаночая это справа. Вось у космас лётаць – это самае тое. Прапагандысты спыталі ў яго, што ён думае пра тэракт у Крокус-Сіці. Як цяпер магчыма размаўляць з Кіевам ды асабіста з Зеленскім? Лукашенко сэнсу размаўляць для расейцаў не бачыць. Сейчас надо до конца разобраться. Украинцы украинцами, но за украинцами, вы правильно обнаружили, стоят определенные силы. Вы тоже их знаете. Вот с теми надо разговаривать, а украинцы тут патроны подносили. А вось калі трэба пасадзейнічаць такой размове, то ён пастараецца. Тут расейскія прапагандысты не прыгадалі, ведалі ў кого спытаць. Лукашенка ж адмысловец па тэрактах. Якраз 11 красавіка споўнілася 13 гадоў, як адбыўся тэракт у мінскім метро. 11 красавіка 2011 года на станцыі метро Кастрычынская ў выніку тэракту загінула 15 чалавек і больш за 300 былі параненыя. Тады Лукашенка адразу пасля выбуху не пабаяўся спусціцца ў метро разам з Колем. Як і зараз з расейскім крокусам, тэрарыстаў хутка знайшлі, асудзілі і расстралялі. Але ў грамадства і зараз засталіся пытанні. Ці это Канавалаў з Кавалёвым арганізавалі той тэракт, ці ўсё ж хтосьці іншы? Той, каму ты выбух на фоне падзення рубля да інфляцыі быў вельмі выгадны. Дарэчы, афіцыйна пра эту гадавіну не згадвалася. Космас быў важнейшы. І яшчэ адна сумная гадавіна адзначаецца ў гэтыя дні. 29 гадоў таму, у ноч з 11 на 12 красавіка 1995 года прэзідэнцкая служба аховы пры падтрымцы вайскоўцаў зрабіла спробу штурму залы паседжанняў Верхоўнага Савету. Перад гэтым 10 красавіка Верхоўны Савет зацвердзіў дату правядзення рэферэндуму, які ініцыяваў Лукашенка і які павінен быў прайсці 14 траўня. На наступны дзень абмяркоўвалі пытанні гэтага рэферэндуму. Першым пытаннем было наданне расейскай мове статусу дзяржаўнай. Другім пытаннем была змена дзяржаўнай сімволікі, трэцім эканамічная інтэграцыя з Расеяй, чацвёртым датэрміновы роспуск Верхоўнага Савету. 19 дэпутатаў ад апазіцыі ў знак пратэсту аб'явілі галадоўку ў зале паседжанняў. Ноччу група асоб у чорных масках збіла дэпутатаў, якія знаходзіліся ў авальнай зале Дома ўраду. Хто канкрэтна это зрабіў, высветліць не ўдалося. Пазней Лукашенка прызнаўся, што это рабілася па яго загаду, і ён асабіста кіраваў аперацыяй, у якой удзельнічала 6 соцень узброеных людзей. Ужо з таго часу Лукашенка можна лічыць нелегітымным кіраўніком. Таму прапагандысты не памыліліся, калі пыталіся яго пра тэрарыстаў. Хто ж можа лепш ведаць, як не ён сам? Той, які ўчыніў тэрор яшчэ на першым годзе свайго кіравання. Таму не дзіва, што Лукашенка адправіўся да Пуціна. Ды яшчэ пул первого пахваліўся, што Лукашенка першы з замежных кіраўнікоў, што паціснуў Пуціну руку пасля так званых выбараў у Расеі. Што праўда, яшчэ не адзіны. Сяброў двух братоў-дыктатараў пакуль хапае. Але хутка можа так стацца, што для Лукашэнкі пацісканне рукі можа перарасці вось у такі рытуал. І цалавацца як з Ельцінам ужо не атрымаецца. Зараз гэта парушэнне. Могуць палічыць парнаграфіяй. У мінулым месяцы ягонае ж Лукашэнкаўскае міністэрства культуры прыняло адпаведную пастанову. Згодна яе ўнеслі папраўкі ў інструкцыю аб парадку выпуску, тыражавання, паказу, пракату, продажу і рэкламавання эратычнай прадукцыі. Прадукцыя, якая змяшчае элементы эротыкі, гвалту і жорсткасці, прадукцыі па сексуальнай адукацыі і палавым выхаванні, а таксама прадукцыі сексуальнага прызначэння. Будзе чарговая нагода для чарговых крымінальных спраў.
Але ў Лукашэнкі з Пуціным былі больш важныя справы. Якія? Яны сабраліся абмеркаваць шчасце ўкраіны. Такі загаловак змешчаны на сайце Лента.ру. Дык вось для чаго Лукашенко падаўся ў Маскву? Каб прынесці шчасце украінцам. Мы не единожды с вами год назад, несколько месяцев назад к этим вопросам возвращались, касались их, в том числе мирного процесса. Ну, если они хотят в Швейцарии, это ж они называют мирной конференцией. Но если они хотят без нас там говорить о мире в Украине, ну, Господь с ними. Аказваецца, яны ў Швейцарыю захацелі. Без іх там нічога не будзе. Без России какой может быть мирный там процесс? Не может быть мирного процесса. Атрымоўваецца, Пуцін пазваў Лукашэнку, каб заявіць пра гатоўнасць пачаць перамовы з Украінай на аснове стамбульскіх дамоўленасцяў. І прапанаваць гэта выпала Лукашэнку. А Пуціну засталося з гэтым пагадзіцца. Такое вось шчасце. А вось у Кургане кіраўнік акцыянернага таварыства «Водны саюз» Уладзімір Аўсянікаў вырашыў прынесці шчасце сваім землякам і даў ім мудрую параду. Всем жителям Кургана необходимо сделать месячный запас воды для питьевых и хозяйственно-бытовых нужд. Использовать все возможные емкости для того, чтобы этот запас был как можно больше. Калі браць у разлік нормы ў 4 кубаметры на чалавека, то сям'я з 3 чалавек мусіць мець у запасе 12 тонн вады. Дзе ж узяць такія ёмістасці? Ды і часу на іх пошук няма. Сапраўды пачынаеш разумець сэнс пракляцця, каб ты па вадзе хадзіў і піць прасіў. На этом мы з вами развітваемся. Дзякуй за прагляды і каментары. Усього вам найлепшае. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце на наш канал, каментуйце, стаўце лайкі, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!